перейдем до галоўнага героя сённяшняга вечара Сергея Календы. Вось мне такое пытанне, такое, відаць, складанае, але вось, калі я прачытаў кнігу, тут вельмі шмат замежных гасцей Беларусі апісваецца. Тыя тут прыязджаюць, гадзяць у гатэлях. Тут нават ёсць класіфікацыя ў гэтай кнізе, то бок каго пакаёўкі любяць больш, каго яны любяць менш. Там дзіўна, што, скажам так, такая па нацыянальнасці, так, што украінцы трапілі якраз у добрую класіфікацыю. Просто гэта унутры у любой сістэме, а любы гатэль гэта такая асобная маленькая такая краінка, і там заўсёды існуюць свае там нейкія перацёркі, асабліва наконт пастаяльцаў. Збольшага зразумела, там 80% усіх, хто карыстаецца гатэлем, нармальна ўсё, там добра, усе задаволеныя, усе шчаслівыя. Просто заўважыць, магчыма, што хтосьці сябе неадэкватна паводзіць, гэта часта кажа нават не пра яго там узровень культуры, а пра тое, што ну вось у мяне шмат грошай у першую чаргу, і я магу рабіць што хачу. І яны робяць, што хочуць, так.